Сына и Духа Святого. Amen. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с усими вами. И с Духом Твоим. Сьогоднішня літургія, дорогі брати і сестри, запрошує нас глянуть у наше серце і глянуть у те, чого ми боїмося, а може не приймаємо у нашому житті, з чим ми не згаджаємося, і відкрити наше вуха на правду, яка може бути болюча, правду про нас самих, правду про те, чого ми не вміємо, чого ми не в стані перескочити, чого ми не в стані прийняти. Тому на початку цієї мші, у якої я молюся за вас, за парафіянів, каб мели всі потрібні ласки для несення щоденних обов'язків, до того, каб істи до святості, прошу гэтай святой мши для вас. І на початку этой мши перапросим Бога за тыя грахи, дзе мы не прымалі, дзе мы бунтаваліся, супраць рэчаіснасці, супраць таго, што маем у сваім жыцці. Таму кажам, спавядаюся Богу Всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу, прийми молення наше, який святиш праворучайця, змилуйся над нами. Только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, Створитель и Володар усяго сусвету,
глянь на нас і допоможи нам служить Табе усім сердцем, каб мы могли познать Твою милосердность. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобой живи и владарец у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Ісаї. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не саромеюся. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Блізка той, хто мяне апраўдвае. Хто ж захоча спрачацца са мною? Станем разам. Хто мой абвінаваўца? Няхай падыдзе да мяне. Вось Пан Бог дапамагае мне. Хто ж той, хто асудзіць мяне? Гэта Слова Божае. Буду ходить перед Паном на земли живых. Буду ходить перед Паном на земли живых. Люблю я Пана, бо Он почув голос моих молитваў, бо Он схилив вуха свое до мяне, у день, коли я кликал. Буду ходить перед Паном на земли живых. Окружили меня путы смерти, покуты пекельные знайшли мяне. Знайшов я нещастя і утиск, але я покликав ім'я Пана. Пане, виратуй душу мою. Буду ходить перед Паном на земли живых. Пан ласкавый и справедливый, наш Бог милосердный, аховає Пан простодушних. Я знемагав і Он уратовав мяне. Буду ходить перед Паном на земли живых, бо Он вирвав душу мою от смерти, очи от слез, ноги от упадку. Буду ходить перед обличием Пана на земли живых. Буду ходить перед Паном на земли живых. Читання послання святого апостола Якуба. Якая карысць, браты, мае, калі нехта кажа, што маю веру, а учынкам не мае?
Ці можа вера збавіць яго? Калі брат і сястра знаходзяцца ў галечы, не маючы штодзённай ежы, а нехта з вас скажа ім: «Ідзіце ў спакоі, грэйцеся і насычайцеся», але не дасць ім неабходнага для цела, то якая з гэтага карысць? Так і вера без учынкаў мёртвая сама па сабе. Але нехта скажа: «Ты маеш веру, а я маю учынкі. То пакажы мне веру тваю без учынкаў, а я пакажу табе веру з маімі учынкамі». Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Няхай я не буду хвалиться нічим, акрамя крижа Пана, праз якога свет укрыжаваны для мяне, а я для свету. Аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У той час Езус со своими вучнями пайшоў у вёску Цезарэі Філіпавай. Па дарозе ён пытаўся у вучняў сваіх, кажучы ім: «Кім людзі лічаць мяне?» Яны адказвалі яму: «Янам Крысціцелем, другія Іллёю, іншыя адным з прарокаў». А ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» Пётр сказаў яму ў адказ: «Ты Хрыстус». І загадаў ім, каб нікому не казалі пра яго. І пачаў вучыць іх, што Сын Чалавечы павінен шмат выцерпець і быць адкінутым старэйшымі, перша святарамі і кніжнікамі, і быць забітым, і на трэці дзень уваскрэснуць. І казаў пра гэта адкрыта. А Пётр, адвёўшы яго ў бок, пачаў дакараць яго. А ён, павярнуўшыся і пагледзеўшы на сваіх вучняў, дакарыў Пятра, сказаўшы: «Адыдзі ад мяне, сатана, бо ты не пра Божае думаеш, а пра чалавечае». І, паклікаўшы натоўп разам з вучнямі сваімі, сказаў ім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца сябе, возьме крыж свой і ідзе за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё ўратаваць, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне і Евангелія, той уратуе яго». Это слово Пана. Даражэнькія, сённяшняе слово вельмі багатае, і там мы шмат чуем пра цярпенні. В першым чытанні мы чулі, што пророк Ісая, апісваючы слугу Божага, кажа такія словы: «Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, аблічча сваё я не адвярнуў ад зневаг і аплявання». І так сапраўды Езус таксама ў Евангеліі кажа пра тое, што яго чакае – цярпенне. На сённяшні дзень, я думаю, мы шмат чулі пра цярпенне, пра штодзённы крыж, што яго трэба несці. І ў кантэксце, можа, хваробаў, якіхсьці няўдач жыццёвых,
ці якіхсьці праблемаў, ну, мы разумеем больш-менш, што гэта і як. Так? Мы разумеем, што трэба часамі мець такое, на рускай мове люблю это слово смирение, і прымаць тое, што жыццё дае. Штосьці не атрымліваецца, штосьці ідзе не так. Але сёння хочу, каб мы паразмаўлялі аб іншым тыпу цярпення штодзённага нашага крыжа, які мы на штодзень перажываем. Каб пачаць гаварыць пра гэта, можа, такія прыклады вось такого штодзённага жыцця, это якраз такія сітуацыі і захаванні іншага чалавека, якія нас вядуць да цярпення. Вось, ну, напрыклад, возьмем мужа і жонку, так? Можа, муж такі, допустим, возьмем прыклад такі упарты, любіць паставіць на сваім, не слухаецца, папросту як галавою сцянуў і ўсё, і пашоў. І думаю, што вельмі часта вось эта сям'я можа сварыцца і так далей. Але калі паглядзім вачамі Езуса на этого чалавека, то ён глядзіць на этого чалавека, бяручы пад увагу ўсю ягоную гісторыю. І ён бы нам хацеў сказаць, ну, паглядзі, што этот чалавек не проста так такі упарты. Ён, можа, быў недалюблены калісьці, можа, у ягоным дзяцінстве не было так шмат любові, і ён сам сябе адчувае неўпэўненым. Адчувае, можа, што не хапае яму такой пэўнасці, такой мужчынскасці, і таму так сябе захоўвае, каб паказаць зусім надвор, што ён упэўнены, што ён моцны, што ён магутны, што ён будзе рабіць так, як хоча. Дык не сварыся з ім пра тое, што ён такі ўпёрты, а наадварот пакажы яму, што ты ўжо шануеш ягоны спосаб меркавання, хоць не абавязаны згаджацца. Я шаную тое, што ты думаеш, шаную тваю, не ведаю, ролю мужа, ролю як бацькі. У гэтым выпадку я з табой не згаджаюся, але шаную цябе. Часамі для нас больш важнае не пачуць, што хтосьці з намі згаджаецца, але пачуць тое, што, не гледзячы на тое, што я з табой не згаджаюся, я не памяншаю тваю ролю ў жыцці ці сям'і, ці дзяцей, ці ролю працы. Возьмем, напрыклад, жонку, так? Можа быць асоба, ці можа быць чалавек у сям'і, які наракае, які збірае вось усе негатывы, што не зробіш, не падабаецца, што не зробіш не так, не да канца, не дагадзіць. Так? Але з другого боку, Езус можа сказаць, паглядзі ўнутр таго чалавека, можа, ён сам сябе не любіць, можа, сам сябе адчувае недалюбленым, можа, і таму шукае вось гэтых усіх зачэпак у іншых людзей, каб неяк на фоне такіх слабасцяў яго полюбілі трошкі, можа, дацанілі, сказалі нейкае слова. Дык не сварыся з ім пра тое, што ён увесь час робіць тое самае, там, не знаю, выцягваюся плёткі, выцягваюся негатыўна, а ты яму скажы, што, слухай, не маеш патрэбы это рабіць, бо мы цябе любім і прымаем ужо так. Ты ўжо каханая, прыняты у гэтым доме, у гэтай сям'і. Няма патрэбы, каб на фоне тых людзей ты старалася выглядаць лепшай. І, браты і сёстры, калі Езус Христос сёння кажа ў Евангеллі, што я буду цярпець, я буду адкінуты этымі кучкай, так сказать, людзей уплывовых, так? Людзей, якія з'яўляюцца элітай, ён кажа аб тым, што ён бачыць іхняе сэрца. Так? Ён, магчыма, хоча сказаць, што это людзі, которые хочуць мець уладу, так? Нават над Христом, нават над Богом. Што это людзі ўнутры сябе, яны пакрыўджаныя і адчуваюць сябе неўпэўненымі без этой улады. То есть часамі чалавек, які трымае ў сваіх руках уладу, дзякуючы этой улады, хоча задушыць этой страхі, якія ёсць у яго нутры, тое, чаго ён баіцца. І гэтую уладу ён кампенсіруе, ён стварае такую фігуру сябе, што я ўсемагутны, што я моцны, і сам пачынаю это верыць. А Езус кажа, што няма сэнсу таго, хто вось са страху трымаецца этой улады, перамагаць уладай. Бо такім сэнсам, калі вось, ну, вось, ведаю, два такіх чалавека, два такіх мужика твердолобых сустрэнуцца, і каждый будзе аспарваць свой аспект. Так? Езус кажа, няма сэнсу. Я хачу, каб ён, нават крыўдзячы мяне, зразумеў, што не трэба бараніцца перада мною. То есть Езус кажа, я стану, нават будучы моцным, будучы усемагутным, я стану слабейшым, каб ты мог мяне паканаць,
а я цябе ўсё роўна буду любіць. Гэта азначае, што няма патрэбы быць моцным, каб цябе любілі. Няма патрэбы абараняцца. Так? То есть Езус кажа, ты вооружаешься перадо мною, а я обезоруживаю сябе, каб ты адкрыў сваё сэрца, каб ты перастаў баяцца. Так? І таму, паглядзіце, смерць Езуса, у чым яна такая страшная? У тым, што ён быў, так сказаць, абвінавачаны ў тым, што ён не рабіў. То есть это была хлусня. Яго змазалі з балотам, так? За добро, за справядлівае, мы зрабілі блага, мы можам цярпець, але хтосьці нас змешвае з балотам ні за што, паклёп на нас узводзіць, і нас яшчэ асуджаюць, то это самае страшнае цярпенне. А Езус яго прымае. Для таго, каб даць, таксама Пятру сёння зразумець, слухай, часамі чалавеку надо нават даць сябе зраніць, каб ён зразумеў, што ён каханы у кожным выпадку, што ён ужо любімы. Так? Яму не трэба даказваць эту любоў, не трэба яго заваёўваць і так далей. Таму, браты і сёстры, сённяшняе Евангелие нам кажа пра іншы тып цярпення, цярпення штодзённага жыцця з іншым чалавекам. Жыцця з чалавекам, які нам прыносіць цяжар, прыносіць, так сказаць, пакуты і ўсё гэта. Нават паглядзім, можам на асобу алкаша, так? Можа бомжа, які там, мы прывыклі гэта слово ўжываць, які там ляжыць. Можа на чалавека, які збірае міласціню пад дзвярыма. Мы што можам часамі? Просто даць грошы і пайсці. Але ці гэты чалавек патрабуе грошы, ці ён патрабуе проста, можа, каб хтосьці астанавіўся, пастаяў каля яго і запытаўся, хто ты, як цябе завуць, адкуль ты. І часамі, мы як браты не даем ніякіх грошай, можам пакарміць, але мы павінны проста зацікавіцца, ты чалавек сказаць, што ты важны. Бо калі пытаюся твоё імя, калі пытаюся, хто ты, азначае, што ты важны. І вось не раз чуў такія сведчанні людзей, которые, паразмаўляўшы з такімі людзьмі, здаецца, незадбанымі, можа, неўчосанымі, не прыгожа апранутымі, яны адкрывалі сябе іншы свет, што гэты чалавек мае вялікае сэрца ўнутры сябе, зраненае, парушанае. Таму і такіх прыкладаў можна даваць шмат. Ёсць людзі, якія ўвесь час каля сябе ствараюць інтрыгі, так, плёткі разводзяць, падгаварваюць аднаго супраць другога і так далей. Але это людзі перадусім самі параненыя, яны шукаюць увагі іншых для сябе. Таму сённяшняе чытанне, сённяшняя літургія нас заахвочвае звярнуць увагу на тое, чаго сапраўды шукае іншы чалавек, і як яму сапраўды магу памагчы. Бо думаю, што ўжо шмат разоў мы спрабавалі ў лоб этого чалавека памяняць, пераставіць яго, не атрымлівалася. А трэба глянуць у яго сэрца, глянуць таксама як Хрыстус, у ягоную душу. І тут уже астатні прыклад, заканчваючы, ведаеце, фігура маці, яна незвычайная, таму што маці і жанчына сама па сабе, вось мы бачым, што ў касцёле большасць жанчын. Так? Это не так проста. Яны маюць гэтую сувязь з Хрыстом адносна гэтага крыжа, это цярпенне вельмі блізкую, таму што маці у стане даць зраніць сябе, сваім дзецям, з верою тое, што зраніўшы яе адзін, другі, трэці раз, яны ўпрыканцы адкрыюць, што гэта не той спосаб, што яны памыляюцца і вернуцца да яе. Так? То есть маці, яна падобна да Хрыста, які дае сябе зраніць, з верою тое, што чалавек, як бы выкідваючы з сябе ўвесь гэты негатыў, калі з яго асвабадзіцца, ён адкрыецца на любоў, зразумее, што ўсё тое, што ён выкінуў, не дала яму таго, што ён хацеў, што, не ведаю, аўтарытэт, які мы хацелі зрабіць сілай, ён аказаўся напрасным, што аргументы, які мы хацелі пераканаць на сілу каго-небудзь, што это не дало таго эфекту, якога мы шукалі, што ў канцы чалавек становіцца у стане стаць голым перад намі, стаць са сваімі слабасцямі, прыняць сябе такім, як ён ёсць, так? І ўжо не даказваць любові да сябе, не прымушаць любіць сябе, а даць любіць сябе. Это вельмі складаная тэма. Думаю, будзем яшчэ шмат пра яе разважаць у нашым штодзённым жыцці, будзем шмат змагацца, але няхай
эта думка останецца ў нас, паглядзець у глыбіню іншага сэрца, іншага жыцця, іншай гісторыі вачамі Хрыста, каб зразумець і сапраўды даць яму тую любоў, якую ён шукае в іншы спосаб. Нават калі это можа прывесці нас да цярпення, можа трошкі пацярпець, таксама як Хрыста. Амен. Устанем і вызнаем нашу веру у Бога, у сэнс нават цярпення, якое маем у сэнсе жыцця, у сэнс любові, не гледзячы ні на што. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля ўсяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё асталася, дзеля нас людзей, і дзеля нас таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба. Праваруч Айца ізноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ад святого Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамовляе праз правду. Веру ў адзін святы каталіцкі і апостольскі касцёл, вызнаю адзін Господ, праз Езуса Хрыста, які ўваскрос і застаўся з намі ў Еўхарыстыі, што дае вечнае жыццё, узнясём да Бога нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён распаўсюджваўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагой выступалі ў абарону чалавечай годнасці кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб яны перадусім шукалі не сіла навязваць сваё меркаванне, але зразумець тое, што патрабуе кожны чалавек. Цябе просім. Молімся за семінарыстаў нашай архідыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, вытрымцы і цярплівасці ў складаны і цяжкі час для сям'і Паўла і Рэгіны. Цябе просім. Молімся таксама Божым благаслаўленні і патрэбных ласках, апецы Маці Божай для Леакады з нагоды дня нараджэння. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, а таксама всю нашу парафію, каб мы былі здольнымі бачыць сэрца іншага чалавека і як Христос дапамагчы адчуць сябе каханым. Цябе просім. Всемагутны Божа, які навучаеш нас праз сваё слова і падмацоўваеш нас хлебам Тваёй любові, выслухай нашыя малітвы і учыні, каб у сваіх паводзінах мы заўсёды кіраваліся Тваёй волею і атрымалі радасць вечнага жыцця з нашымі блізкімі. Праз Хрыста, Пана нашага.
кожнай Еўхарыстыі, браты і сёстры, мы ў гэты хлеб і ў гэты келіх складаем нашы цяжкасці, слёзы, цяжар, пот і нашых блізкіх, можа, з якімі маем цяжкасці, у гэты штодзённы хлеб і ў гэты келіх хвіліны радасці, каб Бог перамяніў тое сваё цела і даў нам сілу сваім жыццём. Таму маліцеся, браты і сёстры, каб моя і ваша ахвяра, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усімагутны. І хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Христову святу. Милосердный Божа, выслухай наши просьбы и прими дары, які мы Табе складаем. Каб той, што кожны з нас ахвяраваў Табе на хвалу, служила усім на збаўленне праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог Усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Твой, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваляць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Христа, дзейсную моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе,
бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх. І падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням кажучы: бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама яго цудоўнае ўваскрасенне і ў неба ўшэсце, і чакаючы яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, святым Юзафам яе браннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою ўсіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табі, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які нас учиніў дзецьмі Божымі, таму осмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего каждодневного дай нам сегодня.
Просім Тебе, Пане, збав нас від усього злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бог Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Амен. Супокоим Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Варти, как Ты войшел до меня, але скажи тонкие слова, и буде оздоровлена душа. Келик благословления, які благословляем, гэта удел у крови Христа. Хлеб, які ламаем, гэта удел у теле Пана.
Молимся. Просим Тебе, милосердный Боже, нехай моц небесного дару наполнить нашу душу и тело, каб нами заўсёды кіравала Твоя ласка, а не наши схильности до злога. Праз Христа Пана нашего. Шчыры дзякуй за кожную ахвяру і дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вялікая ўдзячнасць тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні. Няхай за ўчыненае дабро ўзнагародзіць вас пан Езус і святы наш отец Францішак. Пакуль не забыўся, адразу брат Улад прасіў перадаць мужчынам, што апошняя пятніца месяца ў 19 ён вас чакае. Ведаеце пра што? Ведаеце што? Сустрэча такая мужчынская. Вось, некаторыя ўжо ведаюць, што это, а тыя, хто не ведаюць, то варта даведацца і паўдзельнічаць. На гэтым тыдні адзначаем 16 верасня у панядзелак успамін святого Карнелія, папы і капрыяна біскупа мучанікаў. 17 верасня ў аўторак свята стыгматаў святого Францішка Асійскага. 18 верасня ў сераду успамін святого Станіслава Косткі, законніка і апекуна міністрантаў. 20 верасня ў пятніцу успамін святых Андрэя Кімтайгона, прэзбітара Паўла Чонхасана і паплечнікаў мучанікаў. 21 верасня ў суботу свята святого Мацвея апостола і евангеліста. І тут дадаткова у панядзелак 23 верасня ўрачыстае святого Айца Піо. Святая імша ў 8 і 18. Вячэрнюю святую імшу узначаліць арцыбіскуп эмерыт Кандрусевіч. Запрашаем. Гэты тыдзень ходзім зноў жа праз бакавы ўваход. Дзякуй за ахвяраванне і за зразуменне. Для жадаючых запісаць дзіця на падрыхтоўку да першай святой камуніі, звяртацца да сястры Кацярыны. Запрашаем на біблійныя сустрэчы, якія адбываюцца ў першую трэцюю нядзелю месяца ў 19:15 і пачнуцца ад кастрычніка. Запрашаем наведаць парафіяльную краму. І тут яшчэ ёсць дадатковая аб'ява. У суботу 5 кастрычніка ў Магілёве пройдзе 8-й ружанцовы кангрэс, які сёлета будзе прысвечаны тэме Марыі, ружаніц у францішканскай духоўнасці. Арганізатары запрашаюць узяць удзел у ружанцовым кангрэсе ўсіх ахвотных, асабліва тых вернікаў, якія належаць да ружанцовых колаў і легіянераў Марыі. Яны таксама звяртаюцца з просьбай аб малітвы ў інтэнцыі добрага плёну кангрэса. Арганізатары просяць паведаміць пра свой удзел у кангрэсе да 1 кастрычніка. Рэгістрацыя абавязковая. Для того, каб зарэгістравацца, дастаткова патэлефанаваць альбо даслаць смс-паведамленне. Думаю, што кантакт будзе вывешаны, а таксама даступны на старонцы. У суботу 21 верасня 2024 года ў касцёле святого Антонія ў Мінску, мікрараён Малінаўка, вуліца Есеніна 70, адбудзецца сустрэча ўдзельнікаў апостальскага руху Маргарытка Мінска-Магілёўскай архідыяцэзі. Пачатак сустрэчы ў 9:00. У праграме духовная канферэнцыя, адарацыя на свяцейшага сакраменту і ружаніц за святароў і кансекраваных асоб. Святая імша і сустрэча пры каве гарбаце. Арганізатары запрашаюць... Святая імша, так, і пазней сустрэча пры каве гарбаце. Арганізатары запрашаюць усіх ахвотных. На гэты тыдзень прыміце Божае благословение. І прыпамінаю, што сёння ў Похлаве 14, здаецца, гадзіне таксама дастаткова такая важная ўрачыстасць, дзе будзе прысутны біскуп Юрый Касабуцкі. Пан з вами. И с духом твоим.
Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите с упокои Христа. Дякуємо Богу. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусов и пасток злого духа. Будь нам обороной, князю войска небесного, мocою Божию скинь у пекла сатану и інших злых. Святому Богу честь отдай, удячным сердцем заспевай. Иисуса своего Сына Он подаровал. Святому Богу честь отдай, удячным сердцем заспевай. Иисуса своего Сына Он